Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Працягваем мы гэта рабіць у нашым штотыднёвым эфіры з плаваючым графікам. Тым не менш, заўсёды абавязкова раз на тыдзень мы сустракаемся з палітычным аглядальнікам і гісторыкам Александром Фридманам. Добрый дзень, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, вітаю. Пакуль не зацягнуў спадар Александр мяне ў вір сваіх думак і аналітычных разважанняў, і я не забыўся пра ўсё на свеце, я хацеў бы нагадаць усім пра неабходнасць подписываться на телеграм-канал спадара Александра Фридмана. Спасылачка ёсць у нас у апісанні гэтага стрыма, і таксама не забывайте подписываться на YouTube канал Еўрарада і наш новый YouTube канал Навокал. Ставьте свои падабайкі, націскайте на звоночек, каб не пропускать наши стрымы. Ну и безумоўна, калі для вас гэта бяспечна, расширвайте. Нам важно донести думку наших экспертаў як да мага большай колькасці людзей. Таму давайте пачнем, спадар Александр, з таго, як змянілася стаўленне Дональда Трампа да расійскага дыктатара Пуціна пасля размовы з Урсулай фон дер Ляйен. І ён адразу заявіў, што да Путін жа ж, відаць, зусім з глузду з'ехаў. Ну, здавалася б, все гэта і так ведаюць. Для цябе гэта што было, невідавочна ці што? Вот як вы ўспрынялі гэтыя чарговыя шчыраванні ці змену поглядаў і настрояў Трампа? Ці варта да іх ставіцца сур'ёзна? Ну і зноў жа, мы тут вымушаны да гэтага ставіцца сур'ёзна, бо ўсё ж такі гэта наймацнейшы чалавек у гэтым свеце з ягонымі магчымасцямі, і ад яго рашэнняў шмат што залежыць, і таксама залежыць ад яго настрою. Там можна было б, канешне, вельмі проста сказаць, што ну гэта Трамп, сёння ён казаў гэта, заўтра будзе казаць другое, паслязаўтра трэцяе, што хутчэй за ўсё насамрэч і будзе, але ўсё ж такі ну дазволіць не заўважыць, так бы мовіць, таксама не варта. Так, можна паспрабаваць там зрабіць рэканструкцыю, як ён да гэтага прыйшоў. Ну, відавочна, ён атрымлівае інфармацыю, ну, можа, і ў сціслым такім выглядзе, і не падрабязна, а можа, асабліва не цікавіцца, але тое, што адбываецца апошнімі днямі ва Ўкраіне, ён бачыць, назірае, ён бачыў гэтыя расійскія удары. І гэта ж не першы раз, калі ён так рэагуе. Такая рэакцыя, прыклад, ну, вось Путін перабольшвае. Гэта тое, што ў дадзены момант рабіць было не трэба. То бок ён гэта паглядзеў. Ну і таксама гэты дыскурс, ён жа таксама яго ведае, ён да яго даходзіць, што Трамп аказваецца слабы, што вось Путін з ім паразмаўляў і наадварот робіць яшчэ горш. Вось прэзідэнт Трамп прадэманстраваў сваю слабасць. А вось для такога нарцыса, як Трамп, такая інфармацыя, такія наратывы, яны вельмі непрывабныя. Гэта вось такі фон. Магчыма, ён заўважыў і рэакцыю свайго прадстаўніка Келага. Тут жа вось цікава, у Келага такая досыць незалежная роля ўсё ж такі ў сённяшняй адміністрацыі. І пазіцыя ў яго такая асабліва праўкраінская, ну калі параўноўваць з іншымі. І дазваляе ён сябе самастойнасць. Вось рэакцыі Трампа не было, рэакцыі Рубіо не было, а ён сябе дазволіў гэта пракаментаваць, не чакаючы, як адрэагуе Трамп. Магчыма, Трамп гэта і пабачыў. Ну а пакалі ёсць рэакцыя Трампа, там же так заведзена. Трамп рэагуе, а астатнія ў адміністрацыі працягваюць. Ягоная размова з фон дер Ляйен, думаю, што таксама паўплывала яна ў двух накірунках. Ну, па-першае, там гаворка, напэўна, шла не пра Украіну, там перш за ўсё не пра Украіну, яна шла пра тарыфы. І Трампа гэтая размова задаволіла, і ён нават сам гэта падкрэсліў, і фон дер Ляйен гэта падкрэсліла, так што тарыфы пакуль не ўводзяцца. Перамовы працягваюцца. Напэўна, там былі пазітыўныя сігналы, якія Трампу спадабаліся. Ну і я цалкам сабе магу уявіць, мяне вельмі здзівіла, калі фон дер Ляйен бы гэта не зрабіла, каб яна ўсё ж такі не паспрабавала звярнуць увагу Трампа на тое, што адбываецца ва Ўкраіне. Сярод тых, хто падтрымлівае Украіну, еўрапейскіх палітыкаў, яна, напэўна, адна з самых паслядоўных у гэтым сэнсе. І можа, там была сапраўды добрая размова пра тарыфы, Трамп быў у добрым настроі,
зброяй, і гэтай магчымасцю, як і іншыя еўрапейскія кіраўнікі, фон дер Лайн скарысталася і да Трампа давяла адпаведныя наратывы, адпаведныя погляды. Ну і вось у выніку мы атрымалі тое, што мы атрымалі. Зараз пабачым, як будуць разгортвацца падзеі далей, бо словы гэта словы. Калі за гэтымі словамі пачнуцца нейкія дзеянні ў накірунку санкцыяў, ну можна будзе сказаць, сапраўды там нешта заварушылася. Калі заўтра мы ізноў пачуем ад Трампа, што ў Маскве сядзіць яго добры сябар, які хоча зрабіць здзелку, як Трамп гэта заўсёды кажа, і марыць пра тое, каб скончылася вайна, ну можна будзе тады сказаць, ну тыповая гісторыя, чакаем іншага моманту. Словы гэта словы, справы гэта справы, таму сочым за словамі Трампа, але чакаем справы. І вось тут вось цікавы момант. Вы як чалавек, які сочыць за дзейнасцю прапаганды і ўсяго астатняга, як вы думаеце, ці зараз атрымаецца добра спрацаваць на, там скажем, на апераджэнне у расійскай прапаганды і праз сваіх нейкіх там людзей, там таго ж, я не знаю, там Маска, які чамусьці вось так вот таксама яму падабаецца і Расія, і Путін, ці яшчэ праз каго-небудзь данесці іншую пазіцыю, іншы погляд, і што, глядзіш, к вечару ці з раніцы Трамп ужо скажа, да не, Путін нармальны хлопец, так вы ж казалі, што ён з глузду з'ехаў, я такое гаварыў, ну ўжо ж мы так бачылі такую рэакцыю, вот наколькі гэта верагодна? Дарэчы, наконт таго, што ён там кажа і не кажа, гэтыя ж сітуацыі, яны ж даволі часта бываюць, і ёсць выказванні, і хапае розных амерыканскіх псіхіятраў і ўвогуле медыкаў. Ізноў жа, тут трэба вельмі асцярожна падыходзіць да розных дыягназаў, якія ставяцца на адлегласці, но гэтыя выказванні, гэтыя меркаванні, гэта думкі пра тое, што у Трампа назіраюцца пачатковыя, а можа ўжо і не пачатковыя праявы деменцыі, гэта ж усё, гэта ж не новая гісторыя. Так што цалкам магчыма, ну я б не выключаў бы гэта на 100%, ізноў жа, адносячыся да гэтага асцярожна, але ёсць такі пункт гледжання, чаму яго не згадаць, што вось гэтыя усе словы Трампа, што сёння ён некага абразіў, а ўвечары не ведае, каго ён там абразіў, магчыма, тут і зусім натуральны працэс, і нічога такого дзівоснага тут няма. Вось. Што тычыцца расійскай прапаганды? Ну, для іх так это, канешне, выклік, потому што абразілі. Таму што, канешне, тут уже неабходна падыходзіць да гэтага у кантэксце. У амерыканскім кантэксце, ну, сказаць нешта такое, гэта, канешне, крыўдна. Гэта, канешне, у амерыканскім кантэксце, увогуле у англамоўным кантэксце гэта гучыць крыўдна, але гэта не самае далёка, не самае крыўднае, што можна было ад Трампа пачуць. Калі мы паглядзім на кантэкст расійскі, вось з спецыфічнымі адносінамі да псіхічна хворых, якія склаліся ў савецкім грамадстве і якія перайшлі ў расійскае грамадства, то гэта ўспрымаецца, ну, сапраўды, як вельмі такая моцная абраза. Вось. І таму яны нейкім чынам на гэта павінны рэагаваць, абараняючы Пуціна. І гэта ўсё ўжо ёсць, гэтыя наратывы пра тое, што гэтыя еўрапейцы, которые Трампа накруцілі, якія яго прымусілі, гэты наратыў прысутнічае. Тое, што я назіраю яшчэ ў рускай прапагандзе, ў расійскай прапагандзе сёння, гэта гісторыі пра тое, што нібыта можа адбыцца нейкая тэлефонная размова сёння паміж Трампам і Пуцінам, і там нібыта яны усе спрэчныя пытанні здымуць, і нават, ну, гэта асабліва смешна выглядае, што Трамп будзе выбачацца. Ну, тыя людзі, якія гэта пішуць, гэта асабліва смешна. Я не думаю, што у гісторыі там апошніх 20-30 гадоў ёсць выпадкі, калі Трамп увогуле выбачаўся. Такога кшталту людзі, як Трамп, яны не выбачаюцца. Калі выбачаўся Трамп, калі выбачаўся Лукашенко, калі выбачаўся Эрдаган, калі выбачаўся Пуцін, ну, такога кшталту людзі на вяршыні піраміды ўлады, яны лічаць, што ім дазволена, уласна кажучы, усё, асабліва аўтакратам. Таму нейкіх там прабачэнняў, ну, гэта выглядае
увогуле смешна по сваім каналам яны конечно думаю працуюць пытаются імкнуцца там нешта давесці до Трампа і Мачыма нечага яны могуць дасягнуць что тычыцца Маска я не думаю что гэта на дадзены момант такі самы надзейны канал хутчэй за ўсё тое что мы зараз бачым такой теснай сувязі паміж Трампом і Маскам якая была яшчэ там не ведаю месяц таму 2 месяцы таму няма ну у России напэўна ёсць свае каналы перадачы інфармацыі пакуль у іх спрацоўвала ну тут з тым што спрацоўвала такая рэч калісьці можа і не спрацаваць але вось вы узгадалі про магчымую рэакцыю на ўсю гэтую сітуацыю гэта ўзмацненне санкцыйнага ціску ці варта яго ўсё ж таки чакаць что кажуць эксперты у амерыканцаў усё падрыхтавана гэты пакет сенатара Грэма ён прысутнічае там ёсць дастатковая падтрымка каб рэспубліканцы гэты праект сёння падтрымалі патрэбна толькі каб прыйшло з зялёнае святло з Белага дому то бок увесь інструментарый ён падрыхтаваны но тая гісторыя якую мы зараз бачым якую мы назіраем асабліва апошнім часам яна не гаворыць на карысць таго што могуць быць уведзены там нейкія санкцыі на ўзроўні пагрозаў ну і Трамп ізноў жа гэтыя пагрозы паўтарыў ну каб ён раптам вось вырашыў все хопіць мы пачынаем па-сур'ёзнаму ну гэта сапраўды была сенсацыяй пакуль я не бачыў сур'ёзных экспертных меркаванняў асабліва сярод амерыканістаў спецыялістаў па Злучаным Штатам якія б сыходзілі з такога сцэнарыя і верылі ў тое што раптам будучым часам у непасрэдным будучыні будуць уведзены гэтыя санкцыі тут дыскусіі хутчэй ідуць не пра санкцыі зараз а пра зброю для Украіны што вырашыць Злучаныя Штаты як яны будуць працаваць ці будуць яны пастаўляць зброю і падтрымліваць Украіну іншым чынам пасля таго як скончыцца падтрымка якую яшчэ вылучыў Байден альбо яны спыняцца на гэтым і вядома ж еўрапейцы былі публікацыі на выходных про тое што еўрапейцы працуюць над рэзервным варыянтам які будзе выглядаць ну прыкладна так што амерыканцы самі пастаўляць зброю не будуць але яны будуць прадаваць яе еўрапейцам і яны будуць яе перадаваць Украіне ну гэта досыць прывабны канешне варыянт для Трампа але гэта толькі так бы мовіць частка зброя гэта адно зброя безумоўна гэта вельмі важна але асабліва карысна гэта тая інфармацыя якую атрымлівае Украіна гэта Starlink гэта інтэрнет які атрымлівае Украіна вось гэта каб ішло далей калі гэта будзе ну тады сітуацыя калі гэта будзе гарантавана амерыканцы не будуць падтрымліваць але падтрымка будзе ісці амерыканская праз еўрапейцаў гэта канешне далёка не самы добры варыянт але ў сённяшніх умовах што маем больш-менш нармальны назовем гэта так калі гэтага не будзе то будзе цяжка безумоўна але і гэта добра что Еўропа шукае такія шляхі калі там нешта стрэльне ў галаву Трампу каб можна было перакупляць перадаваць а сама Еўропа что робіць як у дачыненні да пашырэння вайсковай дапамогі так і падрыхтоўкі можа быць да нейкага самастойнага супрацьдзеяння ці супрацьстаяння з Масквой і безумоўна робіць тут можна спрачацца на той конт наколькі гэтыя крокі якія ўжо зроблены і працягваюцца рабіцца наколькі яны стрыманыя наколькі яны запаздалыя з майго пункта і з пункта гледжання і запаздалыя і вельмі стрыманыя але яны безумоўна робяцца то бок ваенная прамысловасць у розных еўрапейскіх краінах будзе выходзіць на якасна новы ўзровень ідзе гаворка о сумесных праектах яны ўжо фактычна ідуць а кааперацыя паміж рознымі краінамі па вытворчасці дронаў па вытворчасці танкаў па вытворчасці супрацьпаветранай абароны і іншыя то бок гэтыя праекты яны таксама прысутнічаюць і нават сёння была інфармацыя я апублікаваў выданне палітыка про тое что генеральны інспектор Бундесвера фактычна гэта кіраўнік нямецкіх войскаў
Карстен Броер накіраваў федэральнаму ўраду той спіс таго, што патрэбна. І там і супрацьпаветраная абарона, там дроны, там усё, што заўгодна. Там велізарны спіс таго, што патрэбна Бундесверу і што чакаюць ад урада фінансавання і ад прамысловасці, каб гэта выраблялася. То бок гэта ўсё, канешне, прысутнічае. Іншая справа, што ў Еўропе, як гэта бывае, як гэта было ўвесь час пасля 45-го году, пасля другой сусветнай вайны, было прынята палагацца на Злучаныя Штаты, што вось ёсць Злучаныя Штаты, калі мы не здолеем, калі ў нас не атрымаецца, ёсць вялікі амерыканскі брат альбо вялікі амерыканскі сябар, калі жадаеце, і ён нам дапаможа. І вось гэта нават прысутнічала да апошняга. Вось сёння з перспектывы сённяшняга дня гэта выглядае вельмі дзіўна, што еўрапейцы не зразумелі першы тэрмін Трампа і тыя наратывы, якія Трамп прасоўваў у тыя часы. Потым Трамп сышоў, прыйшоў Байден, і падалося, вось прыйшоў зразумелы чалавек, які будзе працягваць супрацоўніцтва з Еўропай. Но як мы бачым, пасля Байдена ізноў прыйшоў Трамп, і пакуль нейкі погляд на будучыню, што вось гэты курс, які вось зараз абралі Злучаныя Штаты, што гэта выпадковасць, што на гэтым усё не скончыцца, выглядае хутчэй, што гэта будзе працягвацца. І мы пасля, не ведаю, 4 гадоў Трампа атрымаем яшчэ 8 гадоў Вэнса. Мы да Еўропы, у Еўропу, як кажуць, яшчэ вернемся. Я зараз хацеў бы глыбей, бліжэй да Беларусі, а пачнем мы з вами з заявы, якую зрабіў кіраўнік службы знешняй разведкі Украіны Олег Івашченко, і яна тычыцца любімай тэмы Лукашэнкі, які расказвае пра тое, як ён ужо там валодае ядзернай кнопкай, ядзернай зброяй, арэшнікі там у яго у кожным кустарніку стаяць і гэтак далей. Так вось, Івашченко заявіў пра тое, што насамрэч на тэрыторыі Беларусі размешчаныя носьбіты, у прыватнасці самалёты і аператыўна-тактычныя комплексы «Іскандер». Аднак самі боегалоўкі не перадаваліся. Самой ядзернай зброі у Беларусі няма. Гэта факт, падкрэсліў Івашченко. Як вы ставіцеся да гэтай інфармацыі? Я б сказал так, добра, калі спадар Івашченко мае рацыю. Добра, перш за ўсё, для Беларусі, прычым добра для Беларусі у розных кантэкстах. Я хочу патлумачыць сваю думку. Давайте паглядзім на стаўленне, традыцыйнае стаўленне Савецкага Саюза да ядзернай зброі. Бо гэтая традыцыя, яна фактычна працягваецца сёння у Расійскай Федэрацыі. То бок, што рабіў Савецкі Саюз? Ядзерная зброя была ў розных частках Савецкага Саюза, ва Ўкраіне, у Беларусі, у Казахстане, у самой Расіі. Гэта вядома. Так званая чырвоная кнопка была у Расіі. Гэта ўсё зразумела у Маскве, умоўна кажучы. Але адначасова ядзерная зброя, савецкая ядерная зброя, яна выходзіла за межы Савецкага Саюзу. Вядомая гісторыя 62-го году з савецкімі ракетамі, ядернымі ракетамі на Кубе, а потым было шмат гісторый, звязаных з ядернай зброяй, савецкай ядернай зброяй у сацыялістычных краінах. Чэхаславакія, Польша, ГДР і іншыя. Сёння гісторыкі па-ранейшаму мала што ведаюць пра тое, што сапраўды было там на тэрыторыі ГДР, на тэрыторыі Чэхаславакіі, на тэрыторыі Польшчы. Былі дадзеныя выведкі заходняй, але што там насамрэч Савецкі Саюз завозіў і што не завозіў, гэта пакуль яшчэ спрэчнае пытанне. Галоўнае, што мясцовыя улады у ГДР, у Польшчы, у Чэхаславакіі іх да гэтай тэмы не падпускалі увогуле. Лічылася, што зброя савецкая і ўсё павінна заставацца пад савецкім кантролем. Уласна кажучы, там Густаў Гусак у Чэхаславакіі альбо Эрых Хонекер у ГДР амаль нічога, фактычна нічога не ведаў пра тое, якая ядерная зброя ёсць на тэрыторыі ягонай краіны ці ўвогуле. І Савецкі Саюз не давяраў, усё ж такі лічыў, што гэта нашыя сатэліты, гэта тое, што знаходзіцца пад нашым кантролем, але гэта не нашае. Таму вельмі асцярожна трэба ставіцца да гэтай ядзернай зброі. І я сыходжу з таго, што стаўленне не змянілася.
Гэта значыцца, што мы на прыкладзе вось Беларусі можам зараз прасачыць, а якое адносіны для Беларусі як да Рэспублікі Савецкага Саюзу, как у мінулым было, альбо ўсё ж таки да краіны сатэліту кшталту ГДР, кшталту Польшчы, кшталту Чэхаславакіі. Калі спадар Івашченко мае рацыю, ды хутчэй усё ж таки стаўленне як да ГДР альбо Польшчы, а не як для часткі Савецкага Саюзу. І ў гэтым сэнсе гэта пазітыўны сігнал, а па-другое, калі насамрэч на тэрыторыі Беларусі у сённяшніх умовах няма ядзернай зброі і яе не будзе, гэта значыць і верагоднасць нейкіх ядзерных правакацый з тэрыторыі Беларусі яе няма. А значыцца, і Беларусь не зможа, не будзе часткай удара у адказ, які можа быць. То бок для бяспекі Беларусі, тое, што Лукашенко кажа, ядзерная зброя узвышае бяспеку ў Беларусі, насамрэч усё наадварот. Ядзерная зброя на тэрыторыі Беларусі ў сённяшніх умовах яна не павышае бяспеку ў Беларусі, толькі наадварот. То бок няма ядзернай зброі, больш бяспечнае становішча. Ось у вашем стыле просто вот чалавек задаў пытанне, вожык патрыёт пытаецца, ці можа быць так, што на фоне расчаравання у Пуціне Трамп пачне бачыць розум у Лукашэнкі? Для гэтага Трампу неабходна патлумачыць увогуле, хто такі Лукашенко. Я не думаю, што ён ведае і што у яго Зянковіч зараз ёсць патлумачыць. Наколькі я бачу Зянковічам, прынамсі Зянковіча не палічыў Трамп такой важнай фігурай, каб з ім сустрэцца. І гэта насамрэч цікавы момант. Гэта паказвае яшчэ раз стаўленне Трампа да Беларусі, калі ўвогуле можна казаць пра нейкае стаўленне. Калі людзі прыязджалі з Расіі, гэта зусім па-іншаму ўспрымалася. Трамп гэта медыйны чалавек. Ён ідзе туды, дзе можна паказаць сябе лепшым чынам для амерыканскай аўдыторыі, дзе амерыканская аўдыторыя пабачыць, пачуе, скажа, вось глядзіце, у нас які моцны прэзідэнт. Вось ён прымусіў Пуціна аддаць тых людзей, якія знаходзіліся ў Расіі. Бо калі шараговы амерыканец і мае нейкае шараговы, я падкрэсліваю, нейкае ўяўленне пра Расію, дык у яго ў галаве, напэўна, найгорш магчымыя умовы для ўтрымання, у якіх знаходзяцца вязні ў Расіі. У прынцыпе, мы ведаем, якія там жахлівыя умовы, але не пра гэта пытанне. Гэта тое, што можна паказаць і звярнуць сабе ўвагу. А што тычыцца Беларусі, гэта мала каго зацікавіць. Тое ж самае, вярталіся людзі за вось у гэты час, калі Трамп знаходзіцца ва ўладзе, у іх атрымалася вярнуць людзей, напрыклад, якія знаходзіліся у турме ў Кувейце. Гэта не праблема, Кувейт гэта дзяржава-партнёр, но там былі амерыканцы, іх было нямала, якія знаходзіліся ў кувейцкіх турмах. І што? Ён што, з імі сустракаўся? Не, ён з імі не сустракаўся. Яму гэта, ён для сябе не лічыць гэта патрэбным, гэта не тое, дзе ён можа атрымаць нейкую дадатковую папулярнасць. Вяртаючыся да Лукашэнкі. Лукашэнкаўская прапаганда і Лукашенко сам, што яны толькі не рабілі апошнім часам, каб звярнуць увагу амерыканцаў на сябе. І Трамп тут Дональдам стаў, і Лукашенко казаў, які Дональд добры, што яго запрашае, што вось гэта такі чалавек, прямо чалавечышча і іншае. Які вынік? Выніка няма, прынамсі у публічнай прасторы. Няма аніводнай заявы Трампа, у якой нейкім чынам узгадваецца Лукашенко. Няма аніякіх зрухаў у публічнай прасторы з боку Злучаных Штатаў. Яны што, вярнулі амбасадара ў Мінск? Не вярнулі. Яны што, адмянілі нейкія санкцыі супраць Беларусі? Альбо проста заявы нейкія зрабілі? Не. Сённяшняя амерыканская адміністрацыя, Беларусь, як бы гэта
прыкра не выглядала, Беларусь не заўважае. І напэўна, мне балюча гэта казаць, но мне складваецца такое ўражанне, што гэтая адміністрацыя увогуле не разглядае Беларусь як нейкую самастойную дзяржаву. Беларусь разглядаецца выключна, калі ўвогуле у расійскім кантэксце. Мне падаецца, што гэта зразумеў і Лукашенко. Мы ж бачым, апошнія 2-3 тыдні Лукашенко ўвогуле не звяртаецца да міжнародных тэм. Ну, гэта і зразумела, бо сітуацыя такая незразумелая. А з другога боку, ўсё гэтая рыторыка наконт амерыканцаў, яна спынілася. Ну, яшчэ важны момант я б ужо дадаў у гэтым кантэксце, калі мы ўзгадалі беларускую тэму. Асоба Наталья Пяткевич. Калі Пяткевич вярталі са Злучаных Штатаў, што падкрэсліваў Лукашенко? Што ён вяртае чалавека, які пражыў пэўны час у Злучаных Штатах, які разумее Злучаныя Штаты, ведае, як размаўляць з амерыканцамі. Таму цалкам верагодна, мяне здзівіць, калі гэта інакш, менавіта Пяткевич адказвала за кантакты ў Злучанымі Штатамі. Хутчэй за ўсё тыя перамовы наконт вызваленняў, якія праходзілі, яны праходзілі праз Пяткевич. У гэтым сэнсе у Пяткевич ёсць вельмі важная кампетэнцыя, якой у іншых чыноўнікаў, якія займаюцца знешняй палітыкай, у Беларусі наўпрост няма. Быў Макей, у якога тут не пытанне ўстаўлена да Макея. У Макея былі гэтыя прафесійныя кампетэнцыі, і ён ведаў, як размаўляць. Што тычыцца тых, хто там працуе сёння, у мяне ёсць велізарны скепсіс на гэты конт. Дык вось, што мы бачым? Пяткевич. Пяткевич пераводзіць на іншую пасаду, і на той пасадзе, на якой яна зараз будзе знаходзіцца, но там будзе не да знешнепалітычных кантактаў і не да размоў з амерыканцамі. З майго пункта гледжання, тое, што зараз Пяткевич перавялі на іншую пасаду, гэта ускосна, прынамсі, ускосна сведчыць пра тое, што Лукашенко не бачыць для сябе на дадзены момант нейкіх магчымасцяў для паспяховых кантактаў з амерыканцамі. А гэта сведчанне таго, што Пяткевич праваліла ускладзеную на яе там місію, там ці не апраўдала надзеі, якія на яе ускладваліся ў звязку з пацяпленнем, ну, паляпшэннем магчымым адносінаў з ЗША, ці тут у гэтай сітуацыі нічога і немагчыма было рабіць з-за вось такое стаўленне адміністрацыі і самого Трампа? Тут для мяне пытанне насамрэч адкрытае, бо калі мы паглядзім па факту, вось тое, што тая пасада, на якую перавялі Пяткевич, хаця яна нават называе гэта выклікам для сябе, чэлленджам і гэтак далей, ну гэта безумоўна ў гэтай сістэме паніжэння. Яна была першым замам кіраўніка адміністрацыі, і асаблівыя стасункі з Лукашенком. Я думаю, што яна ўваходзіла ў кола самых набліжаных людзей да Лукашэнкі. Калі цябе з гэтага кола пераводзяць ва ўрад, які ў беларускай сістэме у кіраванні ўрады, у кіравання краінай адыгрывае хутчэй другасную ролю, ну гэта ў пэўным сэнсе, канешне, паніжэнне. Так што ў гэтым сэнсе гэта паніжэнне, але ці гэта, так бы мовіць, пакаранне ў двукосе, за тое, што яна не дасягнула пастаўленых мэтаў на сваёй пасадзе, тут хутчэй пытанне адкрытае. Наколькі я разумею, у Пяткевич былі две задачи. Першая задача правесці выборы як мага эфектыўна, без залішняй крытыкі, з неабходным вынікам. Я б не перабольшваў значэнне гэтай задачы ва ўмовах, якія сёння склаліся ў Беларусі, але яна сваёй мэты, назовем гэта так, дасягнула. Усё прайшло больш-менш спакойна і утульна для Лукашэнкі. Другая задача была звязаная, з майго пункта гледжання, з амерыканцамі. І тут праблема агульнага геапалітычнага кантэксту. Пакуль ва ўкраіне ідзе вайна, пакуль адносіны, стасункі паміж Злучанымі Штатамі і Расіяй застаюцца няпэўнымі, дасягнуць у гэтых умовах нечага сапраўды досыць цяжка. Ну, можа, гэта зразумеў Лукашенко і вырашыў для сябе, што на дадзены момант Пяткевич яму на гэтай пасадзе не спатрэбіцца. Ну, кейс Караніка, ён жа што паказвае? Што можна
правесці там не ведаю 2 месяцы 3 месяцы колькі быў каранік на сваёй пасадзе, а потым цябе перакінуць у другі накірунак. Калі можа будуць нейкія новыя магчымасці для контактаў з амерыканцамі, могу себе уявіць, што могуць вярнуць і Пяткевіч. Гэта характэрна для Лукашэнкі апошніх часоў. Ён такімі кадрамі як Пяткевіч, ён больш не раскідваецца. Ён же разумее, што колькасць людзей сапраўды прафесійных, я кажу толькі пра прафесійныя якасці, не пра маральныя якасці, бо пра маральныя якасці тут сэнса размаўляць пра тых людзей, якія сёння працуюць на Лукашэнку, няма. Тут гаворка ідзе толькі пра прафесійныя якасці. Людзей з якасцямі і кампетэнцыямі Пяткевіч і вопытам Пяткевіч, што важна, у яго няшмат. Таму ён яе перакінуў, магчыма, сітуацыя зменіцца верне. Так, а як вы лічыце, тут ёсць шэраг пытанняў, ну не ўсе паспяваю прагледзець, вельмі шмат каментароў, але тым не менш, як вы лічыце, вось гэты абмен 1000 на 1000 праз тэрыторыю Беларусі, ён усё ж таки, ну, быў дакладней тое, як яго раскручвала потым і прапаганда, і Эйсмант, і ввогуле там прадстаўнікі рэжыма, это была у тым ліку і спроба прыцягнуць увагу ЗША да сябе? У тым ліку яны чапляюцца за кожны крок. Яны для сённяшніх беларускіх уладаў вайна ва ўкраіне гэта магчымасць звярнуць на сябе ўвагу, магчымасць зарабіць, магчымасць дасягнуць нейкага капітала палітычнага. Таму яны карыстаюцца кожнай магчымасцю. Вось таму і былі гэтыя заявы. Тое, што гэта адбывалася праз Беларусь, нічога дзіўнага няма. Гэта не пытанне Беларусі, гэта пытанне лагістыкі. Бо ўзнікае пытанне, ну а дзе яшчэ можна досыць хутка гэта падрыхтаваць і правесці як не на тэрыторыі Беларусі. Так што тут пытанне абсалютна, гаворка ідзе пра лагістыку, гэта не больш, чым лагістыка. Пытанне, якое нам задаў глядач пад нікам Серж праз данат. Дзякуй вялікі. Вось бачыце, наш СММшчык вярнуў данаты праз YouTube. Тым не менш, пытанне, чаму еўразвяз, на вашу думку, не падтрымаў ЗША у тарыфных санкцыях супраць Кітаю? Таму што у еўразвяза іншыя эканамічныя інтарэсы. Еўразвяз зацікаўлены ў супрацоўніцтве з Кітаем, і калі еўразвяз пойдзе тым жа шляхам, якім ідуць Злучаныя Штаты, гэта, па-першае, гэта нанясе, гэта будзе адмоўны эфект еўрапейскай эканомікі, па-другое, гэта будзе вельмі адмоўна ўплываць на адносіны з Кітаем. А з Кітаем адносіны, яны ж ізноў жа гэта эканамічны накірунак, але калі сябе ўявіць, што адносіны са Злучанымі Штатамі будуць пагаршацца, і гэта цалкам магчыма, бо і той жа Трамп кажа пра тое, што еўразвяз гэта канкурэнт. Дазволіць сябе, вось так бы мовіць, адмовіцца ад Кітая, адштурхнуць Кітай, зрабіць толькі таму, што гэта жадаюць у Вашынгтоне нейкія дрэнныя крокі ў накірунку Кітая, ну гэта з пункта гледжання рэальнай палітыкі, а менавіта ёй зараз гэтымі прынцыпамі карыстаюцца у Еўропе, гэта быў бы, назовем так, не самы разумны крок. Акрамя таго, у Еўропе таксама існуе па-ранейшаму гэтае ўяўленне, што калі ты жадаеш нейкім чынам уплываць на Расію, а Расія разглядаецца Еўропай у якасці патэнцыйнага праціўніка і ворага, то тут не дрэнна мець сувязі з Кітаем, які на Расію можа паўплываць, калі што. Так што крокі ў дачыненні да Кітая, яны вельмі асцярожныя, а зараз пад уплывам канфліктаў паміж Трампам і Кітайскай Народнай Рэспублікай Еўропа будзе дзейнічаць яшчэ больш акуратна. Я вярнуся да вось гэтай тэмы, яна мяне сапраўды закранула, што ніякім чынам не атрымліваецца зараз прыцягнуць да сябе прыцягнуць увагу Трампа да Беларусі у рэжыма, што Трамп успрымае Беларусь як канкрэтнага сатэліта Расіі, і калі нешта абмяркоўваць беларускую тэму, то праз Маскву атрымліваецца так. Але, скажам, у дэмакратычных сілаў ці ёсць магчымасць
магчымасць неяк ўсё ж таки са свайго боку, са сваёй павесткай прыцягнуць увагу калі не самого Трампа, то прынамсі адміністрацыі ці людзей ад дзярждэпа таго ж самага ці яшчэ там кангрэса да сітуацыі беларускай, ну і да сітуацыі з беларускай супольнасцю ў эміграцыі, да прыкладу. Не, что тычыцца кангрэса, безумоўна, гэтыя магчымасці ёсць, там жа розныя людзі знаходзяцца, там ёсць прадстаўнікі, зразумела, дэмакратычнай партыі, то бок там ёсць людзі, з якімі можна размаўляць. І наколькі я разумею, беларускія дэмакратычныя сілы гэта таксама і робяць. Галоўнае, каб вынік быў, ці ёсць магчымасць выніку дасягнуць там. А вось тут мы якраз і падыходзім да галоўнага, ну пагутарыць з прыемнымі людзьмі, якія кажуць, мы падтрымліваем дэмакратыю, альбо Беларусь на 100% калісьці будзе дэмакратычнай краінай, у нас супольныя каштоўнасці іншыя. Вось такія прывабныя рэчы, я думаю, канешне, можна пачуць, і хапае у Злучаных Штатаў палітыкаў, якія агучваюць такія рэчы. І іншая справа, калі гаворка ідзе пра тых, хто прымае рашэнне. Калі вось мы зараз нават паглядзім пытанне іншае, але ўсё ж таки закрану санкцыяў супраць Расіі. Ёсць жа адпаведная большасць, ёсць адпаведная падтрымка для праекту сенатара Грэма. Ну і што? Яны ў стане гэта былі б зрабіць самастойна, но яны гэта не робяць, бо рэспубліканская партыя цалкам, або за рэдкім выключэннем, арыентаваная на прэзідэнта Трампа. І Трамп сам падкрэслівае, што нейкія санкцыі будуць уводзіцца толькі калі я на гэта пахачуся. То бок ёсць магчымасці было б зрабіць гэта і без Трампа, но мы бачым, што рэспубліканская партыя цалкам знаходзіцца, прынамсі на дадзены момант, пад кантролем прэзідэнта. А у дзярждэпе, ну, напэўна, канечне, там ёсць спецыялісты па ўсходняй Еўропе, з якімі можна размаўляць, якія рыхтуюць рашэнні, але ж галоўныя рашэнні прымаюцца на зусім іншым узроўні. І я думаю, што і для Трампа, для Рубіо, для іх пытанні Беларусі на дадзены момант не асабліва цікавыя. Тут трэба падкрэсліць, што гэтыя людзі, яны ўвогуле не арыентаваныя на Еўропу, яны не цікавяцца Еўропай. Вось Вэнс, Рубіо ў меншай ступені, але калі ўзяць Вэнса, іх атачэнне, гэта людзі, якія зневажаюць Еўропу, якім Еўропа не падабаецца, якіх позірк скіраваны ў зусім іншым напрамку. І той жа Трамп, ён жа падкрэсліў, калі я не памыляюсь, учора ці пазаўчора, што Злучаныя Штаты больш распаўсюджваннем дэмакратыі не займаюцца. То бок Злучаным Штатам уся роўна, ці гэта дэмакратычныя краіны, недэмакратычныя краіны, з якімі яны супрацоўнічаюць. Гэтай каштоўнастай розніцы ўжо больш няма. Калі Злучаныя Штаты, калі яны працавалі ці не працавалі з той ці іншай дзяржавай, глядзелі на палітычны лад, ці гэта дэмакратычная краіна, ці недэмакратычная, калі яны падтрымлівалі прасоўванне дэмакратыі, гэтага няма. Робіцца тое, што выгадна, што можна матэрыялізаваць. І вось тут на беларускім напрамку, канешне, выглядае ўсё досыць дрэнна. Байден мог размаўляць з Ціхановскай, бо іх супольныя каштоўнасці. І падтрымка дэмакратыі гэта для Байдена не было пустым словом. Тут можна шмат што казаць пра Байдена, крытычна, але вось гэтае стаўленне да таго, што прасоўваць дэмакратыю гэта важна, яно ў часы Байдена яшчэ прысутнічала. Сёння, я думаю, што калі б здарылася вось размова паміж Рубіо і Ціхановскай, ну, яна была бы карэктна. Я думаю, што Рубіо гэта зусім карэктны чалавек. Калі б здарылася размова у Ціхановскай з Трампам, мы б пачулі, напэўна, нешта такое, якія у вас карты. Ну, скажите, какие у вас карты, что вы можете нам прапанаваць, на что вы там можете ўплываць. Тут у Лукашэнкі, які знаходзіцца пры ўладзе, у які насамрэч кантралюе сітуацыю ў Беларусі, у яго не атрымліваецца звярнуць на сябе ўвагу, дасягнуць хаця б нейкай увагі з амерыканскага боку. А дэмакратычным сілам, якія знаходзяцца у выгнанні, ну, ім, зразумела, яшчэ куды цяжэй.
Я хотел бы вот ваше меркаванне пачуць. Я читаю навіну про тое, что Беларусь с союзнікамі паскардзілася у ОАН на праблемы у міжнародным крымінальным супрацоўніцтве. Ну, безумоўна, зразумела, на што якія мэты пераследуюцца такой заявай. Гэта спроба праз міжнародную такое супрацоўніцтва з усімі краінамі дацягнуцца да ўсіх сваіх апанентаў, ворагаў, якія знаходзяцца за мяжой, і безумоўна супраць усіх там нейкія там крымінальныя артыкулы. Ніхто ж не кажа, што там палітычны пераслед. Заходнія краіны выдатна гэтую сітуацыю разумеюць і спынілі супрацоўніцтва. Вот яны спрабуюць аднавіць гэта супрацоўніцтва. З другого боку, мы бачым, як працягваецца ціск на апанентаў рэжыма праз сваякоў. Стала вядома, што стрыечнаму брату Павла Латушко дадалі паўгода зняволення яшчэ. Вот як вы ацэньваеце ўсю гэтую сітуацыю? Ці атрымаецца, па-першае, у рэжыма нейкім чынам дамагчыся вяртання ўзроўню супрацоўніцтва з заходнімі краінамі, і да чаго прывядзе вось гэта працяг пашырэння, паглыблення рэпрэсій? Ну і зноў жа, тут з заходнімі краінамі я б адрозніваў. Ёсць краіны ў тым жа еўразвязе, з якімі у рэжыма шмат чаго можа атрымацца ў якасці супрацоўніцтва. Там тая ж Венгрыя альбо Славакія. Калі ўзяць краіны, якія не ўваходзяць у еўразвяз, тая ж Сербія, там таксама ёсць магчымасці для супрацоўніцтва. Тэарэтычна, і зноў жа, тэарэтычна магчымасці супрацоўніцтва нават ёсць са Злучанымі Штатамі у сённяшніх умовах. То бок тэарэтычна гэта ўсё прысутнічае. Мне ж вельмі цяжка сабе ўявіць, што нешта атрымаецца на ўзроўні тых краінаў еўразвяза, якія займаюць прынцыповую пазіцыю і не жадаюць супрацоўнічаць. Там тыя ж краіны Балтыі, Польша, Германія, Францыя і іншыя. Але гэтыя спробы, так бы мовіць, наладзіць супрацоўніцтва і прадэманстраваць, што мы вось гатовыя, мы адкрытыя, мы жадаем вам дапамагаць і іншае, і чакаем ад вас дапамогі. Гэта з боку рэжыму Лукашэнкі, конечно, будзе прысутнічаць. Ён зацікаўлены ў нармалізацыі. Што тычыцца вось стрыечнага брата Латушкі, ну, тут таксама досыць зразумелая сітуацыя. Гэта асабістая з боку Лукашэнкі атачэння. Латушку лічаць бадай галоўным ворагам у дэмакратычных сілах. Ёсць асабістая помста за тое, што гаворка ідзе пра былога міністра, то бок чалавека сістэмы, які перайшоў на іншы бок, і змагацца з гэтым чалавекам для такой сістэмы, для рэжыму Лукашэнкі, з'яўляецца прынцыповай справай. Яны не могуць дастаць самога Латушку, яны імкнуцца зрабіць яму балюча іншым чынам. У звязку з гэтым, як вы лічыце, асабліва на фоне таго, што вот вы кажаце, што не атрымалася ніякім чынам прыцягнуць да сябе увагу Трампа і ЗША, ці ёсць спадзевы на тое, што будуць працягнуты вызваленні па так званым памілаванні? Тут ізноў жа, калі яны вызваляюць, яны дэманструюць перш за ўсё Еўропе: мы гатовыя да супрацоўніцтва, мы чакаем з вашага боку, мы жадаем атрымаць ад вас нейкія прапановы. То бок вызваленне — гэта свайго кшталту і актуалізацыя пытання палізняволеных, першае. Ну і па-другое, вызваляюць звычайна, яны ж вельмі правяраюць тых, каго яны вызваляюць. Калі там, напрыклад, чалавек павінен жа напісаць Лукашэнку памілаванне, усе гэтыя гісторыі, яны вядомыя. Мне цяжка ўявіць сабе, што, на жаль, што бліжэйшым часам на волі з'явіцца нехта з вядомых палізняволеных. Тут мне не падабаецца ўвогуле гэтае адрозніванне. Вядомыя палізняволеныя, менш вядомыя палізняволеныя, но факт застаецца фактам. Ёсць шэраг беларускіх палітвязняў, якія на захадзе сапраўды вядомыя
і лёс якіх адсочваецца больш пільна адсочваецца, што Лукашенко ў сённяшніх умовах, асабліва ў знешнепалітычных умовах, калі стасункі з заходнімі краінамі вельмі дрэнныя, я маю на увазе еўрапейскімі краінамі, хутчэй за ўсё бліжэйшым часам будуць толькі пагаршацца, што ён у такіх умовах прыме рашэнне вызваліць кагосьці з топавых палізняволеных. Што тычыцца вось гэтых пунктавых кропкавых вызваленняў, ну яны цалкам магчымыя, бо тыя людзі, якія калі рэжым прыняў для сябе, лічаць, што гэтыя людзі паняслі адказнасць, што яны атрымалі дастаткова з пункта гледжання рэжыма, то магчымы і вызваленне, тым больш што тыя людзі, якія выходзяць зараз на волю, гэта заўсёды вельмі добра, калі выходзяць людзі, но гэта людзі, якія не з'яўляюцца для гэтага рэжыма нейкім такім небяспечным фактарам. Гэта наадварот такая спроба паказаць, прадэманстраваць грамадству, мы вырашаем, хто застаецца за кратамі, а хто не застаецца, хто як будзе сябе паводзіць, ад гэта паўплывае на тое, калі чалавек выйдзе альбо не выйдзе. Гэта таксама дэманстрацыя ўлады. Дэманстраваць уладу можна тым, што ты можаш любога чалавека кінуць за краты по абсалютна любому артыкулу, што і актыўна практыкавалася і практыкуецца, але калі ты вызваляеш, ты таксама дэманструеш гэтую ўладу. І для Лукашэнкі вельмі важна паказваць, што ўлада ў яго, ён вырашае лёс. Ну і на завяршэнне, як я ўжо абяцаў, трошку вярнуцца да Еўропы. Зараз мы назіраем там пра выбарчы працэс, які адбываецца ў шэрагу еўрапейскіх краінаў. Дзесьці выбары ўжо скончыліся, у Польшчы другі тур набліжаецца прэзідэнцкіх выбараў. Тое, што адбываецца, на ваш погляд, яно мяняе палітычны рэльеф еўрапейскі, і калі мяняе, то ў якім боку, якога колеру дае? Ну, пакуль прынцыповых зменаў насамрэч не адбылося. Такі самы цікавы і самы насцярожны выпадак быў у Румыніі, дзе большасць чакала, што ўсё ж такі ў рэшце рэшт да ўлады прыйдзе ультраправы кандыдат Сімеон, і ён быў фаварытам пасля першага туру, і гэта вельмі важная краіна насамрэч, паколькі яна мяжуе з Украінай, і калі ўсе гэтыя планы коаліцыі добраахвотнікаў заходзіць ва Украіну, яны же шлі галоўным чынам там у напрамку Адэсы, напрыклад, тое, што распрацоўвалі французы. І калі ты імкнешся пайсці ў гэтым напрамку, для цябе вельмі важна, што ў Румыніі ва ўладзе знаходзяцца людзі, на якіх можна палажыцца, з якімі можна супрацоўнічаць, тым больш, што ў гэтай краіне знаходзяцца французскія войскі, французскі кантынгент НАТО і іншае. То бок гэта ўяўленне, што Румынія можа ператварыцца ў новую Венгрыю альбо ў новую Славакію, да яшчэ ў горшым выглядзе, чым тая ж Венгрыя, яны прысутнічалі. Ну, пакуль мы бачым, нічога такога не адбылося. Так, ультраправыя паказалі вельмі добрыя вынікі ў Румыніі, але яны не перамаглі. Сітуацыя ў Польшчы, яна з пункту гледжання еўрапейскага таксама вельмі цікавая. Я думаю, што я не адкрыю Амерыку, калі скажу, што ў заходняй Еўропе жадаюць перамогі кандыдату Часкоўскаму. Тут нічога надзвычайнага няма, гэта выдатна ведаюць і ў Польшчы. Вось. Тут, канешне, Польшча як краіна з самай вялікай арміяй у еўразвязе, краіна, якая знаходзіцца побач з Украінай, краіна, якая увогуле ў еўрапейскім кантэксце адыгрывае ўсё больш і больш важную ролю. Гэта, канешне, выбары, нават ёсць аналітыкі, які лічаць гэтыя выбары галоўнымі выбарамі 25-го году у Еўропе. То бок зараз за сітуацыяй сочаць вельмі неўпэўнена, вельмі уважліва, і, канешне, адкрытае пытанне, хто пераможа у нядзелю. З пункта гледжання ўнутранай палітыкі Польшчы гэта асабліва важна, гэта важна з пункту гледжання знешняй палітыкі, але тут не ўсё так фатальна і не ўсё так радыкальна для еўрапейцаў, як магло быць у Румыніі. Бо нават калі у выпадку перамогі Наўродскага
Ну для Европы, для Брюсселя гэта, конечно, не пажаданы варыянт, что тут казаць, для Берліна гэта не пажаданы варыянт, але гэта той варыянт, з якім можна жыць, які досыць прадказальны. Партыя ПіС яе ў Еўропе дакладна ведаюць. Тут нейкай сенсацыі ўжо такой радыкальнай не адбудзецца. Я б усё ж таки з вынікамі пакуль пачакаў, чым скончацца польскія выборы. Вось калі польскія выборы пройдуць, у нас скончыцца вось гэты цыкл. Парламенцкія выборы ў Германії, прэзідэнцкія выборы ў Румыніі, зараз прэзідэнцкія выборы ў Польшчы. Тады можна будзе казаць, у якім накірунку ідзе Еўропа. Ну што відавочна, і гэта паказалі румынскія выборы, правыя тэндэнцыі і ультраправыя тэндэнцыі, нямецкія, дарэчы, таксама гэта паказалі, яны ў Еўропе зараз толькі ўзмацняюцца. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі у штотыднёвым эфіры быў палітычны аглядальнік, гісторык Александр Фрыдман. Дзякуй вялікі, спадар Александр. Я нагадываю яшчэ раз про необходимость подписываться на телеграм-канал спадара Александра Фрыдмана. Ссылочка есть у нас у описании. А таксама не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорадио и на наш новый YouTube канал Навокал. Ставьте свои подобайки, расширяйте, коли для вас это бяспечна, и натискайте на звоночек, каб не пропустить нашу наступную сустрэчу по нашим плавающим графику. Дякую вялікі. Жыве Беларусь. Жыве.